Урачыстая церемонія прайшла на тэрыторыі універсітэта імя Пушкіна ў складзе ўдзельнікаў моладзь, якая ўжо дакладна вызначылася з фронтам работ на лета, а таксама педагогі, члены абласнога штаба студэнцкіх атрадаў, прадстаўнікі ўлады і рэгіёнаў, якія будуць прымаць студэнцкую дапамогу. Но сегодня у нас проработано и уже согласовано в органах исполнительной власти, это непосредственно перечни, 3484 человека, и более 8 тысяч сегодня просматривается у нас молодежи для трудоустройства непосредственно индивидуальных составе студенческих отрядах по различным профилям. От молодежи поступило сегодня более 4000 заявок. Но я вам скажу, что более 30% это именно несовершеннолетняя молодежь в возрасте до 18 лет, которая хочет трудоустроиться. Их профиль в основном у нас совпадает с работой в экологических и сельскохозяйственных отрядах. Магчымасць зарабіць вопыт і грошы моладзь рэгіёна атрымала на самых розных фронтах. Студэнты размеркаваліся па напрамках у залежнасці ад профілю навучання. Бліжэйшым летам яны будуць працаваць у будаўнічых, педагагічных, сервісных і медыцынскіх атрадах. Некаторыя адправяцца ў замежжа. Будаўнічыя і вытворчыя атрады чакаюць у Польшчы, а педагагічныя ў Краснодарскім краі России. Очень много заявок поступают в штабы трудовых дел. И, скажем так, дети находят здесь не только место, где можно заработать, но они находят здесь друзей, они становятся настоящими специалистами уже своего дела. Потому что то, что они получают в вузах, это теория, а здесь это практика. Дарэчы, штаб працоўных спраў працуе круглы год, і многія паспелі атрымаць працу яшчэ да афіцыйнага старту 3-го семестра у складзе экалагічных атрадаў, а таксама будаўнічых на ўзвядзенні беларускай АЭС.